Кніга лічбаў, раздзел 19. Казаў Господ Маісею і Аарону гаворачы: гэта святыня закону, які ўстанавіў Господ. Скажы сынам Ізраіля, каб прывялі табе рыжую карову, без заганы, на якой няма ніякай плямы і на якую яшчэ не ўскладана ярмо. І аддайце яе святару Эліязэру, каб ён вывеў яе па-за лагер, каб яна была забіта у яго прысутнасці. І памачыўшы палец у яе крыві, хай ён пакропіць 7 разоў дзверы палаткі сустрэчы, і хай спаліць цела яе у яго прысутнасці, аддаўшы агню як шкуру і мяса яе, так і кроў з нечыстотамі. Хай таксама святар дровы кедровыя і гізоп з пурпурам кіне ў агонь, у якім гарыць карова. Тады нарэшце, памыўшы шаты свае і цела сваё, хай увойдзе ён у лагер, і хай нячысты будзе ён аж да вечара. Потым чалавек чысты хай збярэ попел каровы і высыпле за лагерам у месцы чыстым, каб для супольнасці Ізраіля быў захаваны для прыгатавання вады ачышчэння. Гэта ахвяра за грэх. Той, хто збіраў попел каровы, павінен вымыць сваё адзенне і будзе нячысты аж да вечара. Гэта пастанова вечная як для ізраільцаў, так і для чужаземцаў, якія ў іх прыбываюць. Хто дакранецца да нябожчыка, будзе за таго 7 дзён нячысты. Павінен ён вадой з попелам каровы ачысціцца ў 3 і 7 дзень, і тады будзе чысты. Калі ў 3 дзень ён не ачысціцца, то ў 7 дзень ён не будзе чысты. Кожны, хто дакрануўся да мёртвага цела чалавека і гэтай сумесю не ачысціўся, зневажае скінію Господа і будзе вынесены з Ізраіля, бо ён не акрапіў сябе вадою ачышчэння, і нячысты ён будзе, і яго нячыстасць застанецца на ім. Гэта закон адносна чалавека, які памірае ў палацы. Кожны, хто увойдзе ў гэтую палатку, і ўсе пасудзіны, што ў ёй прабываюць, будуць нячыстыя 7 дзён. Пасудзіна, што не мае накрыўкі і перавязкі, прымацаванай на шнурку, будзе нячыстай. Будзе нячыстым 7 дзён той, хто ў полі дакранецца або да чалавека, забітага мечам, або да таго, хто памёр, або да касцей яго, або да магілы. І хай яны возьмуць попелу той спаленай ахвяры за грэх, і хай пальюць на яго жывой вады ў пасудзіну. Калі чалавек чысты памочыць у гэтым гізоп, хай пакропіць ім усю палатку і ўвесь посуд, і людзей, якія будуць там, і таксама таго, хто дакрануўся да касцей або забітага, або да таго, хто памёр, або да магілы. І такім чынам хай ачысціць чалавек чысты нячыстага ў 3 і 7 дзень, і хай ён, ачышчаны ў 7 дзень, вымае сябе і сваё адзенне, і ўвечары будзе чыстым. Калі хто гэтым спосабам не ачысціцца, то будзе вынесены душа яго з грамады, бо ён апаганіў скінію Господаву. Вадою ачышчэння ён не быў пакроплены, ён нячысты. Гэта будзе вам законам ва ўсе векі. Таксама той, хто кропіць вадой ачышчэння, хай вымае адзенне сваё. Кожны, хто дакранецца да вады ачышчэння, нячысты будзе аж да вечара. Усё, да чаго дакранецца нячысты, а таксама асоба, якая дакранецца да чаго-небудзь з гэтага, будуць нячыстымі аж да вечара.